У Жлобіне праверылі стан дзіцячых гульнявых пляцовак. Самае распаўсюджанае парушэнне — паломка элементаў гульнявога абсталявання. Акрамя тэхнічнага стану кантралююцца падмуркі і паверхні. У месцах прызямлення з горак павінны быць выкладзеныя прагумаваныя дыванкі. Пры іх адсутнасці паверхню трэба засыпаць пяском. Недапушчальныя на дзіцячых пляцоўках лужы, высокая трава і паўпустыя пясочніцы. Прокуратурой района ежегодно проводится данный мониторинг детских игровых площадок. Сегодня нами также была проведена проверка. В основном детское игровое сооружение соответствует предъявляемым требованиям. Вместе с тем и факты выявлены нарушений. Нередко также и причинами выявленных нарушений является и небрежное отношение со стороны детей, поэтому призываем родителей напоминать своим детям правила элементарного поведения и прививание их бережного отношения к чужому имуществу. На тэрыторыі Жлобінскага раёна больш за 180 дзіцячых пляцовак. Спецыялісты правяраюць не толькі буйныя спартыўна-гульнявыя комплексы, але і дваровыя турнікі з арэлямі. Осмотр и обследование происходит ежемесячно. При выявлении каких-то неполадок они незамедлительно устраняются. Хотелось бы попросить наших граждан более вежливо и аккуратно относиться к детскому оборудованию и к детским игровым площадкам, потому что они достаточно дорогостоящее оборудование, и не всегда получается своевременно его отремонтировать. Па выніках наглядных мерапрыемстваў пракуратура вынесла прадпісанне эксплуатуючай арганізацыі з патрабаваннем неадкладна ліквідаваць выяўленыя парушэнні, у тым ліку правесці рамонт канструкцый.